Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obliczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec gwiazd 12. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай святой Еўхарыстыі. Сёння перажываем урачыстасць у небаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі. Сёння дзякуем Богу за Марыю, Маці Божую, якая дала нам вельмі моцны прыклад веры. Марыя показала, што мы, людзі, можам быць цалкам адданыя Богу пра сваю пакору, пра сваю любоў да Бога. Таму прагнем сёння вучыцца гэтай любові і веры ад Маці Божай. На пачатку імшы прадставім Богу ўсе нашы інтэнцыі. Я падчас гэтай святой імшы буду маліцца за святой памяці Васильева Юрыя, якога мы ўспамінаем у першую гадавіну пасля смерці, за Ігора, Олега і Тэрэсу, просячы, каб добры Бог прыняў гэтых памерлых да нябеснага валадарства. Teraz przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy i słabości, abyśmy mogli godnie i czystym sercem złożyć to świętą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, uczynkiem i zamachami. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przebyła świętej i życie nasze wszystkie anioły świętych i wam, bracia i siostry, niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci za nami, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Boże Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzech świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzech świata, przybłagaj nasze, które śmierci Eucharystii Ojca, zmiłuj się nad nami. Aniołem Ty, Duchowieś Święty, Ty, Duchowieś Niesławy, Ty, Duchowieś Najwyższy, Jezu Wszechmogący, wieczny Boże, Ty wziąłeś pańskie chwały, kalanej dziewicy Maryi, Matki Twojego Syna. Spraw, abyśmy nieustannie troszyli się o dobra duchowe i wysłużyli sobie udział w jej chwale przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Читание книги Апокалипсиса святого апостола Яна. Адчынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг яго запавету ў святыні ягонай. І вялікі знак з'явіўся ў небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, а над яе галавою вянец з 12 зорак. І яна была цяжарная і крычала ад болю і пакут парадзіхі. І з'явіўся другі знак у небе. Вось вялікі вогненны цмок з 7 галовамі і 10 рагамі, а над галавой яго 7 дыядэм. І хвост ягоны смятае траціну зорак нябесных і кідае іх на зямлю. І стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна дзіця мужчынскага полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазлом. І дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трону, а жанчына ўцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Бога. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: «Цяпер настала збаўленне і сіла і валадаранне Бога нашага і ўлада Хрыста ягонага». Гэта Слово Божие. Королева стала праворуч тебе. Королева стала праворуч тебе. Королева стала праворуч тебе, упряженная золотом зафиру. Королева стала праворуч тебе. Погляди, дочка, послухай, схили свое ухо, забудь народ свой, дом твоего ойца. Король прагнет твое и пригожости, бой он твой пан, поклонися ему. Королева стала праворуч тебе. Полная славы ходит дочка короля, одени вышита золотом, у вышитым одени ведут її до короля. За ёю дівчата зябровки й виходять до його. Королева стала праворуч тебе. Ведуть їх з радостью в закопленні, уваходять вони в королівський палац. Заместницу твоих будут твои сыны, ты установишь их владарами по всей земли. Королева стала праворуч тебе. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Брати, Христос воскрес з мертвих, перший серед тих, які заснули. Покольки праз чоловіка прийшла смерть, так праз чоловіка і воскрешення з мертвих. Бо як у Адамі усі помирають, так і у Христі усі будуть оживлені, кожен у свій час. Перший Христос, потім тие, хто належить Христу, падчас прийстя Ягоного. Конець настане тады, калі Он перадасть валадарство Богу і Яйцу, калі знішчыць усялякае панаванне і усялякую ладу і сілу. Бо трэба, каб Ён валадарыў, пакуль не пакладзе ўсіх ворагаў пад ногі свае. Як апошні вораг будзе знішчана смерцю, бо ўсё пакладзена пад ногі ягоныя. Калі ж скажа, што ўсё падпарадкавана, то відавочна, за выключэннем таго, хто падпарадкаваў яму ўсё. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя. Мария взята на небо, радуются хоры анёлов.
Читание Святого Евангелия поводле Луки. Собравшися, Мария в тыя дни поспешила в горную краину, в город Юды, и вошла в дом Захарии и привітала Эльжбету. Коли Эльжбета почула привітання Марии, узварухнулася дитятка во лоне яе, и наполнилась Эльжбета Духом Святым, и ускликнула моцным голосом, и сказала: «Благословленная Тыми женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего. Откуль мне гэта, что маці Пана Майго пришла до мяне? Бо коли голос привітання Твоего загучал в ушах моих, узварухнулася от радости дитятка во лоне моим, и счастливая тая, якая поверила, что сповнится сказанное ей Паном». У тыя дни сказала Мария: «Величая душа моя Пана, и узрадваўся дух мой у Богу моим Збавцы, бо взглянул Бог на покору своей слуги, и цяпер благословлять мяне будут усе поколений над тыми, кто его боится. Показал моц своей правицы, рассеял тых, кто пыхливый сердцем, скинул могутных с трону и узвысил покорных. Добром голодных насытил, а богатых нищим отправил. Принял своего слугу Израиля, памятуючи про свою милосердность, як обяцал батькам нашим, Абрагаму, его потомству навеки. И пробыла Мария у Эльжбеты каля 3 месяцев и вернулась в дом свой. Гэта слово Пана. Присядьте на хвилинку. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, сегодня мы святкуем одну з найвялікших урочистостей Костёла – унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта не просто прыгожы вобраз, не толькі дагматычная правда, але глыбокая надзея для кожнага з нас. Бо ў Марыі мы бачым тое, што Бог хоча здзейсніць і ў жыцці кожнага з нас. Марыя была чалавекам, як мы. Яна таксама жыла сярод штодзённых клопатаў, перажывала радасць і боль, як кожная маці. Але яе жыццё было прасякнута поўным даверам да Бога. І менавіта праз гэты давер, праз яе так у Назарэце, Бог здзейсніў вялікія рэчы. Сённяшняя урачыстасць сведчыць нам, што Бог не забывае тых, хто яму давярае. Марыя не засталася ў магіле. Яе цела не было пакінута зямлі, але яна была ўзята ў неба з душою і целам. Гэта знак таго, што чалавечае цела, чалавечае жыццё мае вечную вартасць. У жыцці Марыі няма нічога, што адцягвае ад Хрыста. Яна заўсёды вядзе нас да Хрыста. Яе унебаўзяцце – гэта не ўзвышэнне над іншымі, а поўнае злучэнне з Божай любоўю. Яна першая з тых, хто цалкам прыняў Евангелие і дазволіў Богу ўдзельнічаць у сваім жыцці. І таму сёння Марыя кажа кожнаму з нас: не бойся давяраць Богу сваё жыццё, не бойся сказаць Богу сваё «так». Марыя не толькі прыклад, але і маці, якая заступаецца за нас. Маці, якая ведае нашыя слабасці
якая вядзе нас да Хрыста. Сённяшняя урачыстасць – гэта не толькі пра Марыю, гэта пра нас, бо Бог хоча, каб і мы былі з ім. Бог прагне, каб наше жыццё не скончылася смерцю, але працягвалася у вечнай радасці. У небаўзяцці гэта запрашэнне да святасці, да жыцця, якое адкрыта на Бога. І можа нам здаецца, што святасць гэта нешта недасягальнае. Але Марыя паказвае, святасць пачынаецца з простага так, у штодзённым жыцці, у нашай вернасці малітве, у нашым таксама служэнні іншым людзям. Святасць гэта не ідэальнасць, але адчыненасць на Божую ласку. Паважаныя браты і сёстры, у свеце, дзе шмат страху, дзе шмат няпэўнасці і болю, у небаўзяцце Марыі гэта святло надзеі, бо Бог не пакідае сваіх дзяцей. Ён вядзе нас да сябе, і Марыя першая, хто прайшла гэты шлях. Няхай прыклад Марыі натхняе кожнага з нас. Няхай яе заступніцтва падтрымлівае нас. І няхай мы, як яна, скажам Богу, няхай станецца Твая воля. Святая Марыя, узятая ў неба, маліся за нас. Амен. Teraz wyznajmy wspólnie naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, у дзень, калі касцёл радуецца хвале у небаўзяцці на свяцейшай Панны Марыі, праз яе заступніцтва скіруем нашыя просьбы да Бога Отца Всемагутнага. Молімся за ўсіх дзяцей касцёла, каб іх оживляла надзея на сустрэчу з Багародзіцай у Христовым валадарстве. Цябе просім. Молімся за святого Айца, каб Марыя, Маці Касцёла, выпрасіла для яго шчодрыя нябесныя дары. Цябе просім. Молімся за пакліканых да Божай службы, каб яны, усведамляючы веліч свайго паклікання, прыносілі плён, годны гэтага вялікага дару. Цябе просім. Молімся за дзяцей, моладзь, дарослых і састарэлых,
каб яны памяталі пра сваё пакліканне да вечнага шчасця ў небе. Цябе просім. Просім Бога, каб Ён благаславіў плён зямлі і працу людскіх рук на карысць усяго чалавецтва. Цябе просім. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой мшы, каб мы даверыліся заступніцтву нашай нябеснай Маці. Цябе просім. Молимся за померлых, наших близких померлых, особливо померлых, яких успоминаем подчас гэтай святой мшы, Васильева Юрия, якого мы успоминаем у першую гадавіну пасля смерти, Игоря, Олега, Тересу, каб добрый Бог одарил их вечным жыццём разом з усімі святымі ў небе. Цябе просім. Всемогутный вечный Боже, Ты взял Наисвятейшую Панну с телом и душой на небо. Прими наши молитвы и праз яе заступництво дары нас своей лаской, праз Христа, Пана нашего. Módlcie aby moja i wasza ofiara przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, niech się wzniesie do Ciebie ofiara naszego oddania i przedstawienictwo Najświętszej Maryi Panny w niebo wziętej. Niech nasze serce rozpalone ogniem miłości nieustannie dąży do Ciebie przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, dzisiaj została wzięta do nieba Bogorodzico Dziewica. Ona pierwsza osiągnęła zbawienie i stała się wizerunkiem Kościoła w chwale, a dla pielgrzymującego ludu źródłem pociechy i znakiem niezawodnej miłości, nadziei. Nie chciałeś bowiem, aby skażenie w grobie doznała dziewica, która wydała na świat Twojego Syna, dawcę wszelkiego życia. Dlatego zjednoczeni z chórami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wołając. Święty, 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 Pan
naprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęte dary mocy Twojego Ducha, by stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana. Na odpuszczenie grzechów to czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem, Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła.
i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Молим се, милосердный Боже, приелись мы наисвятший сакрамент, который дает спавение. Просим и Тебя, безденьки, вставеництву Наисвятшей Марии Панны в небо взентой, допровадив нас до хвалы з мертвых встання, przez Христуса Пана нашего. Пане Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która za wstawiennictwem człowieka zawierzenia, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, adoptowałem, a która znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam przeznaczyłeś. У безоганной и небовзятой Мати нашего Пана Иисуса Христа Костел захопляется и прославляет чудовный плен Откупителя, и ніби в прочистым образе, с радостью назирая тое, чему весь прагне и сподяется быть. Букеты кветок, зеленых рослин и лековых зелок, якія приносим сёння ў касцёл, означают духовную сталость Марии и богатье ласков, якими Бог спрадвеку одарил Маті своего Сына и нашу. Про заступництво Королевы неба и земли просим Бога, каб гэтыя зёлки, кветки и садовина праз Его благословленные служили добру людей и живел. Молимся. Пане наш Боже, Ты чинишь, что на земле растут травы, зелки из Божий, як спожиток и лекарство для людей и живелы. От Тебе походят богатья воды и промни солнца, каб усё, что зеленее, кветнее, приносило плен, коли придет час жнива. Просим Тебе, благослови принесенные Тебе первые плоды зеленины этого года, паростки збожа, травы, зелки и кветки. Заховай их от засухи, граду, паводки, всялякой шкоды, каб узрастали, радовали вока, приносили як мага больше плен и могли служить здоровью людей и живелы. А коли будем отыходить с гэтага свету, няхай нас, несущих полные руки добрых учинков, проставит Тебе Наисвятейшая Панна Небовзятая, самый досконалый плод гэтай земли, каб мы заслужили быть принятыми в Твой дом, праз Христа Пана нашего. Дякую всім вам за дар супольної молитви подчас гэтай Найсвятейшей Eucharysty. И на сегодняшний вечер с верой примем Божие благословление. Пан с вами. Нех вас благослови Бог
Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty,